Вітаю, гэта Код Беларусі. 5 хвілін пра лёсы ды падзеі, без якіх немагчыма зразумець Беларусь. Даўно, калі дзяўчынам, каб жыць годна, дастаткова было толькі выйсці замуж, яны ўзняліся і рушылі здабываць айчыне свабоду. Знаёмая гісторыя. Дык вось, адна дзяўчына збірала сабе фальклор, а пасля сабрала войска. Збіралася замуж за капітана, а пасля сама стала капітанам арміі. Эмілія Плятэр. Дзяўчына-рыцар, у якой было шмат сябровак па войску. Вось як было. У 5 гадоў Эмілія ледзь не застаецца сіратой. Бацька яе надта радуецца, што расійскія войскі бягуць ад Напалеона. «З кацерцю дорожка!» – крычыць ён ім з балкона свайго дома ў цэнтры Вільні і пляскае ў ладкі. Салдаты страляюць у адказ. Шляхта яшчэ памятае падзелы Рэчы Паспалітай. Рэпрэсіі толькі падмацоўваюць мару пра незалежнасць. І тут 1830 год. Бельгія уздымае рэвалюцыю і становіцца незалежнай ад Нідерландаў. Венесуэла пакідае Калумбію і абвяшчаецца рэспублікай. Французы захопліваюць Алжыр толькі вялікай крывёй. У Расіі халера. Па губернях халерныя бунты. Паэт Адам Міцкевіч вольна вандруе па Еўропе, а тым часам яго колішні сябрук Александр Сергеевич Пушкін трапляе на каранцін у Болдзені і ловіць небывалае натхненне. А шляхта былой Рэчы Паспалітай паўстае супраць імперыі. 29 лістапада 1830 года о 6 гадзіне вечара польскі афіцер Пётр Высоцкі войдзе ў казарму і прамовіць: «Браты, час свабоды прабіў. Так пачнецца паўстанне за незалежнасць Рэчы Паспалітай, дзяржавы польскай, беларускай, літоўскай». Русский император моцна здзівіцца. Это событие сколь прискорбное, столь и неожиданное. Прискорбное событие будзе доўжыцца больш за год. Імперыя ледзь задушыць яго, усё будзе ў крыві. Эмілія Плятэр 24 гады. Яна жыве ў родзічы ў Віцебскай губерні. Вандруе па вёсках, збірае беларускія песні. Як усе тагачасныя дзяўчаты, яна за Міцкевіча, а не за Пушкіна. Паўстанцы патрабуюць незалежнасць, выкананне Канстытуцыі, свабода і галоснасць. Дзесьці я гэта ўжо чула. Імператору адказ: ну хіба толькі амністыя, пацаны. Окей, дынастыю Романовых у бан. Справу вырашыць толькі зброя. Пакуль у Польшчы грымяць баі, у Беларусі поўны парадачак. Але калі добра прыслухацца, то можна пачуць, як беларусы ціха-ціха сыходзяць у партызанскія атрады і захопліваюць горад за горадам. Ашмяны, Вилейка, Лепель, Пинск, Лида, Слоним. Все это хорошо в поэтическом отношении, но все-таки их надобно задушить. И наша медлительность мучительна. Адам Міцкевіч тым часам тарчыць на мяжы. На радзіму не пушчаюць. Ён забаронены. Ягоны верш «Ода да маладосці» паўстанцы спяваюць як гімн. А што Эмілія? Робіць кароткую фрызуру, вывучае военную тактыку і збірае атрад. 280 пехацінцаў, 60 вершнікаў і некалькі соцень касінераў, сялян узброеных косамі. А яшчэ у ім нямала дзяўчат. Марыя Прушынская, Вільгіміна Каспяровіч, Антаніна Тамашэўская, Кенігунда Агінская, Ганна Жылінская, Марыя Раманович, ваяркі з войска Эмілія Плятэр, Валерія Ражазінская, 9гадовая дзяўчо, і тая была выведніцай. Запытаецеся, як так выйшла? Здаецца, ўсё праз Адама Міцкевіча. Жаночую эмансіпацыю ў Беларусі распачне ён. Пакуль Пушкін выдумляе для сваёй Тацяны нейкае там няшчаснае каханне, Міцкевіч піша паэму «Грыжына» і стварае жанчыну-лідара, якая апранае даспехі мужа і вядзе войскі ў бойку за радзіму. Проста беларускі заўсёды былі агонь. Услед за Грыжынай беларускія дзяўчаты апранаюць даспехі. Хаця, каб мець пашану, ім дастаткова выйсці замуж. Да Эмілі якраз заліцаецца расійскі афіцэр. Прабач, хлопча, не да цябе зараз. А можа, справа ў тым, што ён рускі афіцэр? Не, справа ў тым, што радзіма важнейшая. Генерал Дезідэрый Хлапоўскі прыбывае ўзначаліць паўстанне ў Беларусі. Не дуры галавы, пагулялася ў вайнушку і хопіць, ідзі вары, боршч. Пакуль айчына не будзе вызвалена, я мундзіра не здыму.
Окей, маршируй, девка. У чэрвені 31 года Эмілія Плятар прызначана камандзірам першай роты 25-го пехотнага полка арміі паўстанцаў. Адзіная жанчына-камандзір і адзіная жанчына ў званні капітана. Ёй 25 гадоў. Паўстанцам не шчасціць. Паражэнне за паражэннем. Хлапоўскі вырашае адступаць. Лепей згінуць з гонарам, чым скончыць такой ганьбай. Тых, хто пойдзе з Хлапоўскім, хутка разаб'юць. А хто застанецца з Эміліяй, пойдуць да Варшавы, абмінаючы гарады і вёскі, захопленыя расійцамі. На 11-й дзень паходу па лясах і балотах Эмілія згубіць прытомнасць. Яе пакінуць у найбліжэйшай вёсцы. Яна не адчуняе. Ёй не скажуць, што паўстанне разгромлена. Апошні паўстанецкі гарнізон у Замосці здасца 21 кастрычніка. Пасля смерці Эмілію абвесцяць дзяржаўнай злачынцай. Забаронены паэт Адам Міцкевіч напіша верш на смерць жанчыны-ваяркі, якую натхніў сваёй жа паэмай. Што будзе далей? Армію і сейм распусцяць, з'язджаць забароняць, увядуць жорсткую цэнзуру, зачыняць Віленскі універсітэт, шляхта пакіне радзіму. У 1833 годзе віленскі генерал-губернатар князь Далгарукаў раскажа генерал-губернатару Віцебска князю Хаванскаму, што ходзяць чуткі. Эмілія Плятар жывая і здаровая, гасцюе ў маёнтку Талюны пад Коўнам. А што гэта значыць? Гэта значыць, што? Усё гэта чуткі. Але пры віду Эміліі Плятар расійскія чыноўнікі будуць яшчэ доўга шугацца, бо даўно вядома, на Беларусі поўны парадачак. Але калі добра прыслухацца, то можна пачуць, як беларусы ціха-ціха збіраюцца ў партызанскія атрады. Эмілія Плятар, дзеўчына-рыцар, якая змагалася за свабоду. Памятайма. А як вам было цікава ды карысна, стаўце лайкі.